Гэта першая вайна, якую нашы ўсходнія суседзі гучна забрантавалі отечественныя. Чамусьці айчына яна зараз прапісваецца і ў падручніках гісторыі Беларусі у той самай Беларусі. Наколькі гэты падыход справядлівы і што ж там насамрэч адбылося ў 1812 годзе? Мы канал «Загляне сонца». Давайте разбирацца ў хадзе і наступствах напалеонаўскай кампаніі. Лето 1807 года. Наполеон і Александр I заключаюць мір. Да таго адбываюцца бітвы з агромістымі ахвярамі, з якіх найбольш вядомая Аўстерліц. Тады ад Наполеона адгрэблі і немцы, і аўстрыйцы, і расійцы. Але Расія ніколі не была галоўнай мэтай для Наполеона. Гістарычны вораг Францыі – Англія. Умовай міру была кантынентальная блакада гэтай краіны, каб Расія спыніла з ёй усялякі гандаль. Александру гэта было страшна невыгадна. Экспарт падае аж на ў 3 разы. Таму мова пакрысе пачынае парушацца. Сюды даецца фактар асабістай крыўды расійскага імператара, які шчыра лічыць Наполеона выскачкай. То бок, па гэтаму міру Расія і Францыя маглі падзяліць свет, як Сталін з Гітлерам прыблізна стагоддзям пазней. Расія, ўсход і поўдзень, разам з Персіяй, Турцыяй і Канстанцінопалем Францыі, уся астатняя Еўропа. Але сталася па-іншаму. Важны поінт. Ад гэтых падзелаў на працягу ўсёй гісторыі Беларусі ці тэрыторыям, на якіх яна пазней узнікла, заўсёды была херавастенька. І, як паказвае рэчаіснасць, працэс гэты, на жаль, не скончаны. 1810 год. Александр прыязджае ў заходнія губерніі паглядзець і праверыць войскі, якіх там ужо хулярд. Расія робіць выгляд, што ўсё ціха ды спакойна, але рыхтуецца да вайны. Польшча на той момант адроджанае Наполеонам варшаўскае герцагства. Яго Расія і збіралася атакаваць першай. То бок, усё адбываецца тут, у нас, у Беларусі. І тут у нас, у Беларусі, ужо пахне порахам. Служыць да Наполеона ў герцагства варшаўскае рушаць праз мяжу шматлікія шляхціцы. У адказ царскі ўрад распачынае секвестр іх маёмасці. Нічога не нагадвае, то бок арышт маёмасці, усе дзела. Але гэтае мерапрыемства праводзіцца стрымана і асцярожна з-за магчымасці выклікаць лішнюю азлобленасць. Галоўнае, каб сродкі з маёнткаў не шлі на, так бы мовіць, экстрэмісцкую дзейнасць, то бок на арганізацыю атрадаў па той бок мяжы. Чэрвень 1812 года. Наполеон з вялізнай арміяй пераходзіць мяжу і апярэджвае тым самым удар Расіі. Служыць у Наполеона ў той момант лічыцца добрым тонам. У яго арміі вельмі шмат палякаў, якія памятаюць пра падзелы Рэчы Паспалітай, і таксама вельмі шмат нашых людзей. У расійскай арміі на той час таксама да халеры беларусаў, бо толькі рэкрутскі набор з 1811 года гэта 15 000 чалавек, а былі ж і ранейшыя наборы. А тэрмін службы рэкрута, нагадаем, тады складаў 25 гадоў. Дарэчы, мы таксама вам нагадаем, што у нас ёсць адмысловы відос пра першы захоп Беларусі Расіі. І там пра вось гэта вельмі шмат распавядаецца. Калі ласка, паглядзіце. Наполеон з галоўнай часткай войска пераходзіць Нёман у раёне Коўна і ідзе на Вільню. Першасны план – дайсці да Падзвіння і Падняпроўя і стаць на зімоўку ў Віцебску альбо Смаленску. Расіяне акурат па Дзвіне і Дняпру збіраюцца трымаць абарону. Ну, дэжавю з паўночнай вайной. Усё тое самае. Дарэчы, пра паўночную вайну у нас таксама ёсць адмысловы выпуск. Калі вам бяспечна, калі ласка, паглядзіце яго, ну і агулам падпішыцеся на канал, гэта будзе вельмі добрай адзнакай нашай працы. Былі розныя баі і сутычкі. Мір, Кобрын, Астроўна і гэтак далей. Ужо там палегла шмат беларусаў, рэкрутаў па расійскі бок. Іх акурат кінулі на вельмі бессэнсоўную затрымку праціўніка, калі асноўныя расійскія сілы былі на ўсходзе. Віцебск у канцы ліпеня таксама быў расіянамі здадзены без бою. Ужо ў сярэдзіне жніўня 1812 года зацятая бітва за Смаленск. Тут, нарэшце, таму што дарога да Масквы, расіяне аказваюць супраціў. У абароне горада ўзяло ўдзел 12-тысячнае апалчэнне Смаленшчыны, якое, кажуць, набралі з сялянаў беларусаў. А пасля мы пытаемся, куды ж зніклі беларусы Смаленшчыны. Ім раздалі нейкія там рагаціны, халодную зброю, карацей, тупа на ўбой, завальваць ворага мясам, бо не шкада. І не шкада да гэтага часу, як паказвае сітуацыя ва ўкраіне. Расійскае войска адступае са Смаленска, так і не даўшы вялікага бою. Гэта ключавы момант, бо Наполеон меўся б спыніцца па генеральнаму плану, але ідзе далей на Маскву. Бо амбіцыі, напэўна, азарт. Хочацца раздаць люлей ворагам, заключыць выгадны для сябе мір і скончыць гэтую кампанію. Ну і забыцца пра яе. 5 верасня бітва пад Барадзіно за 100 кіламетраў ад
Москвы. Александр I ўжо паставіў кіраваць войскам Кутузова, ператрахнуў, так бы мовіць, сваю Мінабароны, як гэта зараз зрабіў Путін. Суцэльная мясарубка доўжылася 3 дні. Кутузов адступіў і здаў непрыязля пустую, безжыццёвую Москву, якую паказаў у сваім кіне зусім недавно Рыдлі Скотт. Кіне, ну правильно сказаць, фільме, але хай будзе кіне. Уявіце сабе умоўную зыбіцкую летом 2019 году, ну то бок з папярэдняга жыцця. Прыблізна такая атмасфера была ў Вільні, Горадні, Мінску і іншых гарадах. Наполеона віталі як вызваліцеля. Мелася вялікая надзея на адраджэнне ВКЛ разам з Польшчай. У Вільні стварылі нават часовы ўрад Літвы з разнастайнымі міністэрствамі, а таксама нацыянальную гвардыю. Некаторыя магнаты самі выстаўлялі і цалкам узброівалі вайсковыя адзінкі для арміі. Напрыклад, Дамінік Радзівіў даў той нацдывізіі 3000-ны уланскі полк, а гэта вялікі, вельмі вялікія грошы. Быў сфарміраваны літоўскі полк. Ён складаўся з 1000 маладых шляхцічаў ва ўзросце ад 18 до 32 гадоў. Амаль увесь асабісты склад цалкам з добраахвотнікаў, студэнтаў Віленскага універсітэту. А цяпер рубрика «Вітанні ад нашага гістарычнага рэдактара». Алесь лічыць істотным момант добраахвотнасці і энтузіазму. То бок, калі кажуць, што беларусы служылі і ў расійскай, і ў французскай арміі, усё гэта праўда, усё гэта так. Але ў французскую вельмі часта яны ішлі добраахвотнікамі, ці данасілі туды таксама добраахвотна свае грошы, а ў расійскую народ гналі прымусам. Канешне, сяляну ў наполеонаўскую армію таксама набіралі рэкрутчынай, але ёсць жа розніца 6 гадоў службы ці 25. Часам кажуць, што вось Наполеон до конца не дазволіў бы аднаўлення ВКЛ, не даў бы панаты ўлады мясцоваму кіраўніцтву. Краем, маўляў, кіравалі б французскія вайскоўцы. І таму ніводнага разу ён не вызваліцель. Але мы гаворым пра падзеі вельмі шчыльныя і вельмі хуткія, якія ў цэлым адбываліся на працягу толькі некалькіх месяцаў, ад чэрвеня да восені, калі армія пачала адступаць з Масквы. То бок, Наполеону было тупа не да ВКЛ, яго мэтай было скончыць кампанію. Чалавек быў прагматыкам. Нашыя землі спатрэбіліся як плацдарм, каб вырашыць расійскае пытанне. Таму, напрыклад, сялянам абяцалі вызваленне з прыгону, бо армія Наполеона адмяняла прыгон усюды, куды прыходзіла, а ў Іспаніі, гэта цікавостка, адмяніла інквізіцыю, якая да гэтага часу там працавала. Але пытанне адмены прыгону пасля паставілі на паўзу. Лагічнае пытанне, чаму? Бо не хацелі злаваць шляхту землеўласнікаў. Былі, канешне, свае праблемы, бо армія рэальна агромістая. Не ўсе жаўнеры разумелі, куды ж імператар задумаў ісці і як далёка. Нават французы, не кажучы пра якіх-небудзь саксонцаў. Лічыцца, самымі матываванымі былі палякі і нашы людзі, ліцвіны, беларусы. Бо вораг – гэта Расія. І ўсё ясна, панятна, куды ісці, навошта і што праз гэта будзе. Наполеон марна чакаў у Маскве, што Александр пойдзе на мір, каб вярнуць сваю сталіцу. Наполеон, кажуць, думаў як еўрапеец, а Александр як азіат, сталіца там, дзе кіраўнік. Падаецца, гэтая розніца менталітэтаў, гэтая розніца культур актуальная і цяпер і ўплывае на наш сённяшні свет. Афігеўшы, Наполеон з арміі, якой асабліва няма чаго есці, адступае па старой смаленскай дарозе. Холад, голад, пераправа праз Берзіну, 3-дзённая бітва там, гара трупаў. Расіяне ідуць следам херачыць французаў. Нашы адступаюць разам з Наполеоном. Хто выжывае, бяжыць у варшаўскае герцагства. До конца снежня на Беларусі зноў запануе Расія. Давайте поразмаўляем пра дубіну народнай вайны, апісаную Львом Таўстым у «Вайне і міры». Моя псіхалагічная траўма з 10 ці 11 класа. Тыпу, сяляне дружна ішлі ў лясы, у партызанскія атрады, ды змагаліся за Расію-матушку супраць французаў. Кажуць, што поўная херабура. Сяляне, канешне, ішлі ў лясы і сапраўды шмат забівалі, але рабілі так з усімі вайскоўцамі, якія да іх прыходзілі, асабліва не разбіраючыся, хто ёсць хто. Тое самае, што і ў паўночнай вайне за 100 год да таго.
Так, вёска ў чарговы раз была разрабаваная і засталася галоднай. І хто да гэтага спрычыніўся? Вось запіскі з паходнага журнала расійскага генерала Вяземскага. Выганяем мужикоў жаць і малаціць, бяром, дзе што знойдзем звыш раскладкі. Таму зямля стогне, зімой людзі будуць паміраць з голаду, калі непрыяцель сюды узойдзе. Гэта яшчэ калі расіяне адступалі да Масквы. 30 чэрвеня 1812 году было напісана данясенне мінскага губернатара. Сяляне староства мінскага з нецярпялівасцю чакаюць француза. Некаторыя сяляне кінулі хаты яшчэ пры адступленні расіянаў, а пасля ўжо як лясныя людзі аказвалі супраціў у тым ліку і французам, або палілі маёнткі памешчыкаў у атмасферы цалкавітага безуладдзя. Галоўнае, так, партызанка была, але стыхійная і супраць усіх. Ніхто ні з кім не разбіраўся. Вось ёсць вёска Жарцы, з якой зрабілі мега-легенду, бо там тыпу былі сяляне камандас, якія моцна памагалі менавіта расійскай арміі. Чаму так? Бо ў вёсцы жылі стараабрадцы, то бок іх продкі некалі акурат беглі ў ВКЛ з Масковіі. І гэтыя рускія па сваёй сутнасці людзі з моцным рэлігійным стрыжнем акурат мачылі французаў. Але прарасійскасць не была па галоўнай пазіцыі сялянства і масавай з'явай. Часовы ўрад Літвы таксама ўсё гэта бачыў, таму у адозвах пісаў, што воля абавязкова будзе, але пасля заканчэння вайны. А пакуль трэ выконваць павіннасці. Цікавы таксама сам тон зваротаў да сялян. Сяляне, звяртаемся да вас, як да людзей, што знаходзяцца пад апекай права, як да сыноў айчыны. Далей сялянаў называюць нават рыцарамі, да іх у прынцыпе ніколі ніхто так не звяртаўся. Рыцары, сыны айчыны і гэтак далей, то бок поўная павага. Гэта была як мінімум спроба дэмакратызацыі стасункаў і выбудовы нейкага грамадства на заходні манер. І, канешне ж, расійцам таксама даставалася ад сялянаў, калі яны ўжо даганялі Наполеона. Як толькі адбыўся пераход за Смаленск, то бок на старыя беларускія землі, то ўсё хутка зразумелі. Вядомы расійскі афіцэр Дзяніс Давыдаў узгадвае выпадак, калі ў раёне Барысава сяляне скралі і завалілі 2 яго вайскоўцаў. Гэта быў лепшы доказ сапраўднага рубяжа Расіі з Польшчаю і намёк на памнажэнне асцярожнасці. То бок ніхто тут, за рэдкім выключэннем, не чакаў маскалёў як вызваліцеляў. Паводле падання, Наполеон аднойчы спыніў на дарозе нейкую беларускую жанчыну і пацікавіўся, за каго ты, паненка, у гэтай вайне. Адказ быў наступным. Ды я б, кажа, хацела, каб француз, заняўшы Маскву, пагнаў, ды і сам не вярнуўся. Чысцюткая Беларусь, мне падаецца. Кожны з бакоў у той вайне меў свой інтарэс, што лагічна. Наполеон будаваў сваю імперыю. Расія адстойвала сваю. Нашы разам з палякамі спрабавалі вырашыць расійскае пытанне. А беларускі сялянін тупа хацеў, каб яго пакінулі ў пакоі. Кажуць, што каб Наполеон затрымаўся там, дзе планаваў, то бок Віцебск ці Смаленск, плюс даў сялянам волю, гісторыя пайшла па-іншаму. Расія б ніколі, маўляў, не заваявала гэтую зямлю з ужо свабоднымі грамадзянамі, якія мелі б сваю дзяржаву цалкам ці не цалкам самастойную новую Рэч Паспалітую пад еўрапейскім крылом. Але Наполеон найперш быў вайскоўцам і ўжо толькі пасля палітыкам. Плюс вельмі добра быць разумным заднім днём, калі ўжо і так ведаеш вынік. І нам усім, сарян, Наполеон нічога не быў вінен. Ён не ААН ці АБСЕ. Край, канешне, у чарговы раз быў разбураны. Толькі добрыя ўраджаі 13-14 гадоў неяк выратавалі сітуацыю. Цар Александр I, нібыта і прагрэсіўны, і праеўрапейскі, харошы рускі, як бы цяпер сказалі, канешне ж, са свайго боку не адмяніў прыгон і нават не падумаў пра такое. У якасці выключэння свабоду далі толькі стараабрадцам з той самай вёсцы Жарцы за гераізм, падтрымання расійскай арміі. Маніфестам ад 12 снежня 1812 года маскавіты аб'явілі аб дараванні тым шляхцічам, што ваявалі за Наполеона. То бок, хто вернецца з-за мяжы ў 2-месячны тэрмін, все будзе спакойна і добра. Такое вось прывітанне Воскресенскому і камісіі па пакаянням. Пришла пора включить мозги, взяться за голову и взвесить все за и против вот такого вот бесславного скітання вдалі ад родзіны. Па сканчэнні тэрміна маёнткі канфіскоўваліся,
але ніхто ніхера не вярнуўся. Таму ў 1814 годзе было аб'яўлена все міласцівейшае прощение шляхце, каб хоць хтосьці нейкім чынам вярнуўся і нармалізаваў сітуацыю ў краі. Паўгады той вайны на нашай тэрыторыі былі настолькі грамадным шокам, што плотна і на стагоддзе ўвайшлі ў фальклор. Легенды пра французскае золата і скарбы, часам іх таксама называлі крамлёўскія, вывезеныя нібыта з Крамля, множыліся. Ну і, канешне, шмат казалі пра карэту Наполеона, якая была патопленая і тут, і там у розных мясцовасцях Беларусі. Вось шукаем да гэтага часу, не можам знайсці. Ну, а шляхта на працягу 19 стагоддзя мела цэлую традыцыю даваць дзецям імя Наполеон, а ў маёнтку мець пакой, дзе нібыта спыняўся сам імператор Францыі. Гэта было правілам добрага тона і рэхам надзеі, што ўсё магло пайсці па-іншаму. Не пайшло, на жаль. Здарылася расійская перамога і распачаўся іхні канон пра «можам паўтарыць». Спадзяюся, што не змогуць. Лайкі, падпіскі, каментары. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Давайце беларусець разам.